капец. Так, окей. Ой, є. Нормально. Ми лайв уже. Так, я зараз проверю. Тема іде на ютубчики і стартуємо. По-хорошому, да, і ж. Все, іде. А так, добре, я починаю. Всім привітання. Я Михайло Волчик, і сьогодні у нас уже 7-й випуск практичної соціотехніки. Гэта серія таких розмоваў, не ведаю, як назвати, таких відеопадкастаў пра супольнасці з людзьмі, якія будавалі, вырошчвалі гэтыя супольнасці. Ну і мы рэфлексуем досвед, персанальны досвед ці нейкія агульныя назіранні. Вось, і мне на гэтым, я ёсць вось, так, назовем так, пасянатам гэтай тэмы. Таму працягваю. Вось наш 7-й выпуск будзе з Вячеславом Радзівонавым. Вячеслав распавядзе сам про сябе. Я хочу зрабіць, як звычайна, рекламную паузу, да? Вось на пачатку. Што у нас будзе? У нас будзе, значыць, у бліжэйшыя некалькі тыдняў яшчэ 2 сустрэчы. Вось, калі ласка, глядзіце у вкладке гэты лайв, да, там стрымы, ось, калі плейлісты будете глядзець. Ну і там, да, 2 яшчэ размовы пра мікратапаніміку, супольнасці мясцовыя, гэта паляшуцкія, будзем з Александрай Гушчай размаўляць і з Пётрам Маркелавым пра ці магчыма аўтаномная супольнасць, да, ось, у гэтым глобальным свеце. Ось, а яшчэ самая галоўная навіна, гэта моя кніжка, вось социотехніка, да, яна ёсць у папяровым выглядзе, яе можна набыць у мяне, это значыць напісаць, дзе напісаць? Напісаць у маіх сацыяльных сетках, якія хорошо гугляцца, ці ёсць у апісанні спасылка, дзе можна набыць гэту кніжку на Buy Me Coffee, вось, і я буду рассылаць яе. Рассылаю рэгулярна, 10 раз на тыдзень, электронную могу нават на завтра выслаць, потому что гэта не праблема, гэта PDF-файл. Вось, у прынцыпе, з майго боку, да, сённяшняя тэма, да, сённяшняя тэма у нас будзе прысвечана калямузычным і музычным супольнасцям, каля музычным і музыке, да, вось, ну і там я буду спрабаваць рыць у супольнасці, таму што гэта моя тэма. А Вячеслав, прадстав, калі ласка, сябе, каб я нічога не памыліўся, бо я пісаў пра твои там удзелы, але распавядзі, хто ты, што ты, як ты на сёння. Ну так, Вячеслав Радзівонаў шмат кім быў, але ў кантэксце музыкі, супольнасцяў, напэўна, найбольш цікавы мой досвед. Я быў стваральнікам і рэдактарам музычнага парталу ultramusic.com. Мы рабілі ў тым ліку ўзнагароду музычную Ultra Music Awards. Сайт праіснаваў даволі доўга, але ўжо фактычна 10 гадоў закрыты, хоць людзі дагэтуль часам нават падыходзяць, кажуць, што памятаюць і архіў даступны і ўсё такое. Таксама я быў рэдактарам сайта Півабай, пісалі пра піва, і у тым ліку я ладзіў конкурсы і фестывалі хатняга броварства ў Менску. Было таксама вельмі цікавае, шмат даволі людзей гэтым займаецца, хоць пра гэта мала хто ведае. Ну і шмат людзей удзельнічала, прыходзіла, так што таксама такое цікавае развіццё гэтага было да пэўнага часу. Цяпер я часам пішу пра музыку, часам бываю у выглядзе нейкага эксперта па нейкіх музычных пытаннях, але, такой стала не працую ў гэтай галіне. Трошечку пишу про беларускую музыку, где-нибудь у Трэц, і там раз на год подводжу вынікі у блогу. І яшчэ пишу трошку про польскую музыку ў тэлеграме, па-беларуску, камусь таксама гэта цікава. А ў кантэксце супольнасцяў, тое, пра што мы сёння паразважаем, быў удзельнікам некалькіх фан-клубаў беларускіх, назіраў, як гэта ўсё было. Ну і цяпер таксама назіраю за тым, што адбываецца ў тым ліку такім можна сказаць, фан-руху вакол некаторых музыкаў. Я думаю, мы пра гэта сёння якраз такі і паразважаем.
Вау, супер. Так, да, перад тым, як пачаць, ведаеш, я заўсёды ўсіх мучаю сваім пытаннем, да, перад тым, як вось пагружацца ў гэту калямузычную тэму, я насамрэч даволі далёка ад яе з пазіцыі такой, ведаеш, гэтага меламана, да? Вось, але з пазіцыі арганізаванасці, як людзі самі сябе неяк там групіруюць, мне гэта вельмі цікава, і мы з табой пазнаёміліся насамрэч, да, вось у далёкім нейкім там 4-м годзе, ці калі, я не магу памыліцца не з годам, але гэта быў фан-клуб НРМ, да, ось. Глядзі, дай, калі ласка, сваю дэфініцыю супольнасці, што гэта ёсць, вядома, гэта не экзамен в школе і не ў універсітэце, але гэта дапаможа нам зразумець рамкі, да, як вось, ну, размаўляць, да, пра што мы размаўляем, дзе пачынаецца, завяршаецца супольнасць, вось нешта такое. Паспрабуй вывесці сваю дэфініцыю. Ну так, гэта пытанне цікавае, магу сказаць, што ніколі насамрэч я пра гэта не думаў, вось пакуль з табой не запланавалі стрым, я не спрабаваў вызначыць нейкае тлумачэнне, вызначэнне гэтага слова, насамрэч вельмі важнага для ўсяго жыцця. Таму в прынцыпе, калі я пачаў пра гэта думаць, што я зразумеў, што супольнасць для мяне гэта не проста нейкая група людзей з агульным густам, а такая прастора ўзаемнага пазнавання, даверу, калі ты можаш знайсці адзінадумцаў, людзей, якія разважаюць прыкладна так жа, як ты. То бок гэта група людзей, паміж якімі, можна сказаць, існуе ўстойлівае адчуванне «мы». Пры гэтым гэта ўсё такое узнікае не спушчанае зверху, а менавіта робіцца знізу. То бок людзьмі, якія, калі вось мы кажам пра нейкія музычныя супольнасці, гэта проста вось людзі, якія пачынаюць хадзіць на канцэрты, слухаць адну і тую ж музыку, ім становіцца цікава пазнаваць, знайсці такіх жа людзей, як яны, і вось паступова паміж імі ўзнікаюць нейкія сацыяльныя сувязі, ну і вось так гэтая супольнасць і будуецца. То бок, ну, галоўныя тры слупы, пра які, ну, як мне падаецца, можна казаць пра супольнасць, гэта наяўнасць нейкіх агульных каштоўнасцяў, то бок тое, што гэтых людзей аб'ядноўвае, магчымасць рэгулярна нейкім чынам узаемадзейнічаць паміж сабой. Ну і вось, напэўна, такое пачуццё прыналежнасці, вось калі яны сапраўды могуць сказаць, вось гэта мы, таму што, вось нават кажучы пра музыку, людзі могуць, у нейкага гурта могуць быць там сотні тысяч фанатаў па ўсім свеце, гэтыя людзі нават ніколі не бачылі адзін аднаго, але яны могуць казаць пра сябе як мы, таму што ў іх ёсць нешта агульнае, агульныя каштоўнасці, агульныя цікаўнасці, і закон гэтага паміж імі такая супольнасць існуе. Ну і в прынцыпе гэтых супольнасцяў можа быць шмат розных. То бок, ну і в прынцыпе вось калі нам, так сказать, рыхтаваўся, чытаў нешта таксама пра нейкія вызначэнні, мне спадабалася, што сучасная сацыялогія кажа, што супольнасць гэта не аб'ект, а працэс. То бок яна існуе, ну вось пакуль людзі сустракаюцца, абменьваюцца думкамі, досведам, ходзяць разам, у тым ліку на канцэрты, маюць нейкія агульныя рытуалы. Ну, здаецца, гэта сапраўды важны аспект для супольнасцяў. Ведаеш, я вось з гэтым супольнасцямі, да, у меня такая трохі, можа быць, дэфармацыя, і калі хтосьці кажа слово супольнасць, я адразу так прыслухваюся, да, адразу все забываю і спрабую зразумець кантэкст, да, і гэта слово насамрэч такое вельмі актыўна ўжывана, да, яно там і ў дамене эканомікі ўжывана, да, там супольнасць вакол бренда, яшчэ розныя такія рэчы. І вось я хочу запытаць цябе вось пра гэты музычны гурт, да, гэта супольнасць ці нейкая іншая форма арганізаванасці людзей? Вось музычны гурт, што гэта? Ну, сам гурт гэта хутчэй нейкая такая мікрасупольнасць або творчая каманда, то бок, напэўна, менавіта як
супольнасць агулам гурт, ну, цяжка назваць, потому что у іх, канешне, ёсць нейкія, ну, вядома, агульныя каштоўнасці, агульныя цікаўнасці, але апроч гэтага у іх все ж таки ёсць і нейкі працоўныя эканамічныя абавязкі. То бок гэта накладае пэўныя ну, асаблівасці зносінаў унутры калектыва, і, ну, можа быць, гэта не зусім менавіта супольнасць, хіба што мікрасупольнасць. Все адно гурт гэта як часцей за ўсё 4, там 2, 3, 4, 5, можа, яшчэ нехта вакол гурта, хто дапамагае працаваць. А вось групы фанатаў, ну, групы прыхільнікаў, музыкаў гурта, вось гэта ўжо падобна на такую класічную супольнасць. І у іх няма звычайна ніякіх юрыдычных абавязкаў паміж сабой. Яны ну, не павінны там справаздачыцца паміж сабой. У іх проста ёсць нейкая агульная зацікаўленасць. Музыка, тыя эмоцыі, якія нараджаюцца дзякуючы гэтай музыцы, і, ну, вось стасункі паміж людзьмі, якія заснаваны на любові да гэтай музыкі, да гурта, напрыклад. Ага, любоў да гурта. Любоў да гурта, да. А вось глядзі, як ты цікава заўважыў, што калі я сустракаюсь нейкім іншым, ну, ці хтосьці сустракаецца з такім самым прыхільнікам нейкага музычнага гурта, узнікае вось гэта мы, да? Вось. Як ты думаеш, ну, чаму яно, я не ведаю чалавека, але яно ўзнікла? Якія вось, на твой погляд, такія тыповыя характарыстыкі вось гэтага фаната? Ты ўжо пачаў, да, гэта казаць, але спрабуй так вось вызначыць характарыстыкі, магчыма, так нельга сказаць, але тыповага прыхільніка музычнага беларускага гурта вось у твой час, не ведаю, там 2000-е, 10-е, ці зараз, калі ты назіраеш, ці, можа, ты адчуваеш нейкую дынаміку, як змяняецца гэты прыхільнік, вось, якія яго асноўныя атрыбуты, да? Ну, насамрэч, можна сказаць, што яны розныя і прыхільнікі, і гэтыя нават супольнасці прыхільнікаў, таму што розная музыка, розныя нават каштоўнасці гэтая музыка нясе. Калі казаць пра мой досвед, вось, калі з'явіўся фан-клуб НРМ, у першую чаргу з тваёй дапамогай, бо уже ж гэта ты першым напісаў і прапанаваў сустракацца. Ну, вау, цікава, я гэта уже не памятаю. І калі б я ведаў, я б напісаў гэта ў кніжкі. Я думаю, што это я проста удзельнічаў там, але окей, цікава. Ну, бачиш, можна... Ну, так. І першая сустрэча, нават калі ладзілі там каля ратушы, якраз твоя ідэя была, і там час прызначалі. А потым яно неяк так завярцелась. Але якраз гэта было таму людзі як бы пачалі прыходзіць, цікавіцца, бо, ну, канешне, ад часу залежыць. У той час знайсці, ну, калі яшчэ інтэрнэт не так быў развіты, як цяпер, знайсці нейкіх аднадумцаў было трошачку, можа, цяжэй. Заўсёды трэба было нейкі офлайн, ўсё ж такі сустрэчы мець, дзе ты мог бы прыйсці, пабачыць людзей, паразмаўляць. Ну, і якраз вось людзі, якія слухалі тых же НРМ і іншую такую, скажем, ну, не тое, каб палітызаваную музыку, але такую нацыянальна арыентаваную музыку, яны вось хацелі знайсці такіх же людзей, як яны, бо, ну, і ў той час гэта ўсё абмяжоўвалася, і канцэрты забараняліся, і пытанне мовы заўсёды было такое спецыфічнае, бо заўсёды беларускамоўных людзей, ну, так, адзначалі, маглі там нейкім чынам, ну, не ведаю, такое, як цэтлік вісеў. Гэта ўсё адно было не проста як мова зносінаў, а пэўны маніфест, што чалавек беларускамоўны. На жаль, гэта і працягваецца і цяпер, але ў пэўным сэнсе гэта давала магчымасць людзям знаходзіць аднадумцаў, рабіць нейкія агульныя рэчы, знаёміцца, і я нават праз ужо 20, нават трошку больш, гэта там 5 ці, канечне, 4 года, нават праз столькі гадоў засталіся людзі, з якімі я пазнаёміўся тады,
з якімі я маю дагэтуль кантакты, і ну значыць гэта все ж таки все недарэмна і працавала, і праз гэта, ну можа быть таксама праз гэта празважаем, праз такія рэчы, асабліва ў Беларусі, як бы улады ўвесь час баяцца, што людзі будуць нейкім чынам аб'ядноўвацца, і ну і у тым ліку забаранялі і музыку, і цяпер шмат абмежаванняў, таму гэта моцная рэч. Окей, я спрабую, тут już прыйшло одно пытанне ад гледачоў, але я хочу зноў вярнуцца пра гэтых прыхільнікаў, да? Можа быць, распавядзі, чым адрозніваліся тады прыхільнікі вось тады у 2000-х, 10-х і зараз. Ты вось гэта адчуваеш? Ну, можа быць, 2010, калі ты уже зараз, можа быць, не глыбока, але калі ёсць, ну, вот таких, некалькі таких важных адрозненняў, скажы, у іх уласцівасцях. Ну так, ну тут як я з таго пачаў, можа не скончу думку, што ўсё ж такі гэтыя ўсе і гурты, і супольнасці розныя фармаваліся, то бок кажучы там пра НРСМ, гэта людзі былі з такой крыху больш нацыянальна арыентаванай тусоўкі, былі асобныя і моцныя, і застаюцца моцныя супольнасці ў метал-музыцы, яны маюць нейкія іншыя погляды на жыццё. Вось, але тады, мне падаецца, тут такім больш выразным быў элемент нейкага візуальнай адметнасці. Ну, асабліва, калі казаць там пра металістаў, панкаў, заўсёды той чалавек, як гэты чалавек выглядае, можна было зразумець, да якой ён нават супольнасці адносіцца. Цяпер гэтага ўсё ж такі, ну і потым гэта патрошку змяншалася, і цяпер, мне падаецца, гэтага засталося вельмі мала, таму што, умоўна кажучы, сустрэць там хлопцаў у этой касухі з даўгімі валасамі, там з напульснікамі, які там слухае метал, то можна адразу зразумець, што гэта металіст. Цяпер большасць металістаў, ну, яны мала чым адрозніваюцца ад звычайных людзей, яны проста слухаюць гэтую музыку, але яны не спрабуюць вылучыцца менавіта візуальна. Это я нават і тут назіраю, а ў Беларусі, мне падаецца, ну, тым больш. Гэта з цягам часу стала, асабліва цяпер, гэтыя спробы неяк вылучыцца на фоне астатніх, яны заўсёды небяспечныя. На жаль, і людзям трэба мімікрыраваць пад нейкую такую агульную, ну, сярэднюю такую масу. Ну, гэта не то, каб зусім страшна, просто такія часы, на жаль. Таму як бы, можа быць, ну і, в прынцыпе, мне здаецца, цяпер асабліва музыкі так стала шмат, кожны знаходзіць для сябе штосьці асобнае, вось, ну, просто нават людзі не так моцна спрабуюць, можа быць, мне падаецца, аб'ядноўвацца нейкія фан-рухі, таму што, ну, шмат хто сядзіць у інтэрнэце, ён можа з кімсьці перапісвацца, просто пакідаць каментары, ці ўвогуле нічога не пісаць, а слухаць тое, што яму падабаецца, і, ну, адчуваць сябе, можа быць, часткай гэтага нейкага руха, але не імкнуцца да нейкага дадатковага збліжэння з іншымі людзьмі, якія слухаюць, напрыклад, такую музыку. Хаця ёсць вельмі яскравыя выключэнні, вось, калі казаць пра Беларусь, гэта прыхільнікі Макса Каржа, гэта ўвогуле, ну, будзем шчырамі, Корж — гэта унікальная з'ява сусветнага маштабу, і ягоныя вось прыхільнікі фан-клубу, гэта двіж, ну, гэта вельмі цікава, гэта сапраўдны феномен, за гэтым цікава назіраць, як яны разам ладзяць выезды на канцэрты, у лес ходзяць, на байдаркі. Ну вось пра менавіта фан-рух вакол Каржа быў цудоўны выпуск у Сашы Чарнухі на канале Міністэрства сепультуры, дзе ён вельмі, ну, шмат цікавых прыкладаў прывёў, як гэтыя людзі адзін з адным узаемадзейнічаюць. Ну і гэта
сапраўды ўражвае. І гэта якраз можа быць пэўным сэнсе супярэчыць таму, што я казаў, што людзі не хочуць аб'ядноўвацца, можа быць, альбо не імкнуцца да гэтага, але ёсць вось такое яскравае выключэнне. Я маю некалькі пытанняў да цябе, можа быць, пасля задам пра этот движ, да, который ты пачаў. Цікава вось у нашых рамках той дэфініцыі да супольнасці, якой мы вызначыліся на пачатку, да, трохі яе так пааглядаць з розных бакоў, ці гэта супольнасць, да. Вось, але окей, хорошо, кантынуй. Так, ну, і, в прынцыпе, у Беларусі, напэўна, цяпер так моцных такіх іншых фан-рухаў няма. Нельга сказаць, што гэта і раней было. То бок, ну, вось у нашы часы нашай маладосці, я дакладна вось такіх фан-клубаў памятаю, ці нават быў удзельнікам, апроч НРМаўскага, быў удзельнікам фан-клубу гурта «Уліс». Гэта была невялікая тусоўка. І таксама быў фан-клуб «Нейрадзюбель» DLC. Мы нават там трошачку мелі паміж сабой нейкія спрэчкі, фан-клуб НРМ, фан-клуб «Нейрадзюбель». Пры гэтым адзін аднаго ўсе добра ведалі, сустракаліся на канцэртах, але ў інтэрнэце маглі там трошачку кпіны адзін да аднаго мець. Але пры гэтым дакладна, ну, вось я казаў пра метал і панк-тусоўкі, яны заўсёды былі, яны, можа быць, якраз не былі аб'яднаныя вакол нейкага канкрэтнага гурта, хутчэй як вось з'ява стылёвая. Пры гэтым, ну, мне здаецца, вось панк, хардкор тусоўка у Беларусі, яна вельмі моцная, яна мае доўгую гісторыю, яна па сутнасці бесперапынная, яна, можа быць, конечно, змяняецца, але гэтыя людзі маюць шмат агульнага, і нават яны вось чым адрозніваюцца ад нейкіх такіх лякальных фан-клубаў, яны ўсе спрабуюць нават супрацоўнічаць на міжнародным узроўні. То бок панкі могуць паехаць у іншы горад, знайсці аднадумцаў, заночыць, ці там на сквот які-небудзь прыйсці. І гэта вельмі лёгка яны знаходзяць агульную мову, бо ёсць такі базавы нейкі набор каштоўнасцяў агульных, які дапамагае ім узаемадзейнічаць. І гэта, ну, вельмі цікава і крута, што гэта такое існуе і дагэтуль. Да, а пры гэтым на міжнародным узроўні таксама цікавыя рэчы адбываюцца, калі казаць не пра Беларусь, а ўвогуле там. І моцныя фан-рухі вакол нейкіх вялікіх гуртоў, накшталт Металлікі, ці Лінкін Парк, ці Тейлор Свіфт і Білі Айліш, якія вельмі такія адзін аднаго падтрымліваюць музыкаў, робяць нейкія акцыі на канцэртах, і не толькі. І музыкі ім таксама аддзячваюць, спрабуюць зрабіць нейкія адмысловыя івенты, нейкія магчымасці для тых людзей, якія актыўна ўдзельнічаюць у гэтым фан-руху. Таму што, ну, там крыху пастаўлена на эканамічныя гэтыя ж зносіны, таму што гэта актыўная фан-база, гэта людзі, якія купляюць квіткі, то бок прыносяць музыкам грошы, ну і яны спрабуюць падтрымліваць гэтых людзей, якія гатовы аддаваць свае грошы за іх добрую музыку. Гэта таксама добра, але вось гэта, ну, як бы яшчэ адна грань гэтага фан-руху у музычным свеце, у музычных супольнасцях. Окей, у меня уже столько яшчэ пытанняў назбіралася, пакуль ты казаў. Я зараз задам пытанне тое, которое прыйшло ад слухача, каб не забыць, таму што это лёгка вельмі зрабіць. Ці згодны, што гурт — гэта сям'я? Вось свае аўтарытэты, спрэчкі, абіды, радасці і ўсё на эмоцыях, бо кайфуеш уже калі граеш. Вось што ты, як ты на гэта пытанне? Ёсць гурт сям'я, на твой погляд? Ну, гэта цікава. На гэты конт можна паразважаць па-рознаму, канешне, бывае. Тое, што, як і ў кожнай сям'і бываюць добрыя і кепскія моманты, гэта у гуртах гэта так насамрэч адбываецца. І гэта добра заўважна, калі даходзіць да таго, што хтосьці сыходзіць з гурта, ці ўсплываюць якія-небудзь гісторыі, крыўды.
адзін на аднаго, як і ў сям'і. Таму пэўным сэнсе можна параўнаць, але часта все ж таки нейкі эканамічныя адносіны паміж удзельнікамі, асабліва на нейкім этапе развіцця гурта, яны пачынаюць выконваць, яны становяцца пераважаюць усе іншыя рэчы. І гэта ўжо тады не так падобна на сям'ю, а хутчэй на нейкі агульны бізнес, у якім там кожны удзельнік кампаніі можа выйсці з яе ці, не ведаю, ці працаваць толькі дзеля таго, каб грошы атрымліваць. Магчыма, што все залежыць, канешне, ад ступені папулярнасці, ад маштаба, увогуле ад людзей. В прынцыпе, все ад людзей залежыць, потому што ёсць прыклады нейкіх гуртоў там з вялікай гісторыяй, якія ўсё адно застаюцца ў добрых стасунках паміж сабой і сапраўды выглядаюць як сям'я, хай таксама з пэўнымі праблемамі. А ёсць гурты, якія, гэта джаз-бізнес, там сёння гэты грае, заўтра іншы грае. Так што, але цікавае параўнанне. У пэўным сэнсе можна казаць, што гэта сям'я. Ага. Окей, я хочу зацепіцца за гэтыя за эканамічныя стасункі, але і за гэты движ, але пакуль вось ты узгадаў цікава, вось што я там набраў нейкі момант ці напісаў, дзесьці сустракаемся, да і пачаўся фан-клуб. А як ты вось які-небудзь з беларускіх фан-клубаў, можа, за якім ты назіраў ці яшчэ ўдзельнічаў, можаш распавесці, вось як ён узнікаў і вось, магчыма, яго нейкі жыццёвы, ведаеш, там цыкл, калі ён знік ужо, калі ён не знік, просто в якой он фазе зараз, да, ці што там. Вось калі якийсь год там сможаш нахінуць, буду вельмі ўдзячны. Калі не, просто так, як нейкая казка распавядзі. Я быў, можна нават, напэўна, сказаць, застаюся сябрам фан-клуба гурта «Уліс». Гэта таксама трошачку такая гучная шыльда, па сутнасці гэта такая невялікая супольнасць людзей, якім захацелася, якія слухалі «Уліс», хацелі разам нешта рабіць, але пэўны момант фан-клуб атрымаў нават афіцыйны статус, на сайце гурта быў асобны раздзел, сустракаліся мы там перыядычна нават з музыкамі, рабілі проста агульныя сустрэчы, так званыя «Уліс-паці», куды як мінімум адзін раз і Слава Корань прыходзіў у госці, і мы з ім таксама сустракаліся, калі там просто калі была нейкая магчымасць з ім сустрэцца, мы дамаўляліся, каб сустрэцца. Гэта нават фан-рухам такім моцным не назавеш. Я думаю, што за ўвесь час там было не больш за 20 чалавек. Пры гэтым я дакладна ведаю, што фан-клубы таго ж «Уліса», як і НРМ, яны былі і да таго моманту, як тыя, што мы стваралі у 2005-2006 годах. Таму што гэтыя гурты з вялікай гісторыяй, нават у «Уліса» быў фан-клуб у Польшчы, і яны тут і записывалі першыя 2 альбомы яшчэ напрыканцы 80-х. У НРМ дакладна быў фан-клуб у Киеве. Павло з Киева, які прыязджаў у Мінск, з якім мы сустракаліся, я да яго ездзіў у госці, жыў нават у яго некалькі разоў. Ён, дзякуючы музыцы НРМ, беларускую мову вучыў і вельмі добра ёй карыстаецца. Я таксама. Дарэчы. Вось. Быў фан-клуб дакладна НРМ да нас, бо адна з наших там агульных знаёмых, з якой мы пазнаёміліся на канцэрце, яна распавядала, што яшчэ там трошку раней, ці напрыканцы 90-х, ці ў пачатку нулявых, яны аб'ядноўваліся, нават рабілі нейкія цішоткі, нейкія выезды таксама агульныя ў лес, дзе песні спявалі, то бок і з музыкамі пэўным нейкім чынам сустракаліся. То бок гэта ўсё было. Іншая справа, што вось як часта бывае у Беларусі, на жаль, няма нейкай пераемнасці пакаленняў унутры некаторых супольнасцяў. Вось нават узгадваючы вось гэта ўсё,
важнай часткай, ну менавіта гэтай часткі беларускай музыкі быў фестываль басовішча у Польшы, які праходзіў 30 гадоў. Асаблівасць фестываля была ў тым, што яго ладзіла беларуская асацыяцыя студэнтаў. Студэнты, ну там 5 гадоў адвучыўся, ну уже не студэнт, паехаў ці з'ехаў, ці просто пачаў чымсьці іншым займацца. І ў фестывале якраз таки была такая пэўная бяда, што людзі, ну нейкі час быў старшыня бас, потым ён давучваўся, сканчаўся яго тэрмін, новыя людзі прыходзілі, і часта просто на фестывале адбываліся адны і тыя ж памылкі нейкага арганізацыйнага пляну, бо людзі, ну не было вось гэтай пераемнасці, то бок не было таго, каб все гэтыя веды перадаць адзін аднаму. Можа быць, калі гэта размова пра фестываль, тут, конечно, бы эканамічны фактор быў бы больш важны, потому что калі б гэта было нейкая такая бізнес-штука, там было больш, напэўна, адказнасці і нейкіх, не ведаю, умацаваных, замацаваных рэгламентаў і правілаў, ім было бы прасцей. Але ў прынцыпе, ну вось мне падаецца, у Беларусі шмат з гэтым ёсць такіх момантаў, калі там кожныя, не ведаю, 5-10 гадоў нейкая новая генерацыя перавыдумляе нейкія рэчы, якія ўжо былі дагэтуль, але яны пра іх не ведаюць, таму што папярэдняе пакаленне не пакінула дастаткова інфармацыі пра сябе альбо не спрабавала дапамагчы з рэалізацыяй гэтых ідэй ці падтрымліваць. Ну, карацей, вось, ну не ведаю, мне увесь час падавалось, што з гэтым ёсць нейкія праблемы ў нас. Добра, а я хочу запытаць цябе, вот это паўтарыць, ведаеш, вынесці ровар, гэта вось тыя пакаленні, которые как бы прыходзяць новыя, а тых уже няма, ці не хочуць, яшчэ штосьці. Ты лічыш гэта праблемай? Ну, гэта ў сэнсе, у чым дакладна, на твой погляд, якія вось веды неабходна перадаць, ці важна перадаць ну, наступнаму пакаленню, ад папярэдняга наступнаму? Чаму гэта вось, на твой погляд, праблема? Да, дзе, ну, што, для чаго не паўтарыць, не вынесці новы ровар? Ну, гэта, ў прынцыпе, такое пытанне гісторыі, ці варта ведаць сваю гісторыю. З аднаго боку, вынаходніцтва ровара кожны раз таксама не самая кепская ідэя, бо можна па-іншаму падысці да гэтага пытання. Але просто, калі ты ўжо ведаеш, якія рэчы рабіліся, што адбывалася, гэты такі гістарычны багаж, ён, ну, абагачае цябе. Ты можаш паглядзець, што, ну, якія людзі, калі, скажем, нават пра фан-клубы, што яны рабілі, паразмаўляць з імі, запрасіць, каб яны падзяліліся ўспамінамі, таму што, ну, вось гэта весь, каб гэты ланцужок быў нейкі непрерыўны, таму што, ну, заўсёды цікава даведацца, што там было да цябе, якім чынам гэта адбывалася. Ну, можа быць, не ўсім цікава, я як бы са свайго пункту гледжання гляджу. Просто, ну, і можа быць, там, не ведаю, фан-клубах ці в нейкіх іншых рухах, ну, вось, не ведаю, нават з палітычнага нейкага пункту гледжання, хоць там не хочацца ў гэту ісці, можа, тэму, просто ведаць, што рабілі, якія памылкі ўжо былі, альбо якія праблемы, ў прынцыпе, людзі мелі, каб просто іх не паўтараць. Ну, для, не ведаю, там, для ўсіх супольнасцяў гэта актуальна, ці не для ўсіх, але мне здаецца, ну, заўсёды лепей прааналізаваць, што было, каб можна было, ну, зрабіць усё трошачку лепей, чым ты будзеш рабіць першай спробы, калі не ведаеш, чаго чакаць і з якімі праблемамі ты сутыкнешся. Окей. Ну, цікава. Ведаеш, вось гэтым роварам, да, часам новая генерацыя, ну, не ведаю, это мои назіранні, таксама, можа быць, суб'ектыўна, не заўсёды хоча ўспрымаць гэтай парады бывалых такіх так званых дзедоў, там, динозаўраў, ці як гэта назваць. Вось, такое вось
Ты лічыш, што ў нас такое ёсць, ну, у сэнсе, у беларускіх фан-движухах, ці гэта трошкі іншая тэма? Ну, пра фан-движухі, напэўна, складана так казаць ужо. Я нават не ведаю, типа, цяпер бы там фан-клуб НРМ, напэўна, уже не ўзнік, таму што і гурта уже няма, уже як прынцыпе, і ў лісалічы. Вось. Mam Таму... pytanie, да, скончы, а то я шмат пытанняў, я ледзь... Ну, я просто, мне здаецца, заўсёды там маладое пакаленне будзе нават працівіцца ці не ўспрымаць нейкія парады у любой краіне, у любой супольнасці, у любым руху. Гэта нармальна, але просто каб хаця б была магчымасць ім даць гэтую інфармацыю, што было, як яно было, бо калі не сёння, ну, дык можа заўтра ці паслязаўтра яны хаця б пра гэта пачытаюць і такі: о, ну, цікава, вот такое можна паўтарыць, ці а вось так не варта рабіць. Ну, все адно людзі ўвесь час вучацца. Окей. І зараз той, што хацеў задаць пытанне. Вось той момант, калі ты кажаш, што няма гурта, вось тых двух гуртоў, да, НРМ і Уліс, і пытанне, ці ведаеш гісторыю ў Беларусі, ці можа сусветнай, калі гурта няма, а фан-клуб існуе, і вось як бы што рухае гэтым фан-клубам, калі існуюць такія, ты можа маеш штосьці з галавы зараз можаш паведаць? Ну, фан-клуб не фан-клуб, ну як так рухі, там вся гэта бітламанія, хоць Бітлз даўно няма, і не ўсе нават удзельнікі гурта жывыя ўжо, вось, ну, але пры гэтым захапленне мільёнаў людзей дагэтуль ёсць, і ёсць сустрэчы, ёсць фестывалі, дзе людзі, кавер-бэнды, ці проста неяк людзі прыходзяць, слухаюць, абменьваюцца вініламі. Ну, гэта вельмі моцная такая супольнасць, агульнасць ва ўсім свеце. Ну, напэўна, гэта такое пэўнае выключэнне, хаця, ну, такога, мне падаецца, не то, каб вельмі шмат, але прыклады ёсць, там і якія-нибудь прыхільнікі Прэслі дагэтуль існуюць і робяць, сустракаюцца, робяць прычоскі ў ягоным стылі. Дакладна такое будзе там пасля смерці Озі Осборна будзе працягвацца, ну, такі рух тых, хто слухае Black Sabbath і Озі, і яны будуць таксама неяк адзін аднаго падтрымліваць ва ўсім свеце. Хаця таксама гэта, ну, тут там таксама з'яўляецца нейкі эканамічны чыннік, бо гэта ўсё спрабуюць манетызаваць. Зразумела, што там у Бірмінгеме ўсё цяпер у муралах з Озі, усе прыязджаюць, там, здаецца, уже ці пераназвалі аэрапорт у ягоны гонар, ці будуць рабіць гэта. То бок, для горада гэта таксама такі спосаб новых турыстаў атрымаць. І, ну, гэта з аднаго боку, можа, пэўнае такое крывадушша, а з іншага боку ўсё адно класна, бо ну, памяць пра чалавека жыве, і людзі слухаюць музыку, і яна паўплывала ўжо не на адно пакаленне людзей. У Беларусі, ну, я не ведаю, вось хай там НРСМ ужо даўно няма, але, як я казаў, людзі дагэтуль перыядычна бачацца, мы заўсёды там з радасцю з кімсьці сустракаемся, проста нават выпадкова ў той жа Варшаве. Тое самае з улісаўскім фан-клубам мы падтрымліваем, хай там ужо такой невялікай тусоўкай з літаральна 6-7 чалавек, але там нават чатик яшчэ ёсць, дзе мы нешта адзін аднаму пішам. Так што, ну, так ці інакш, гэтыя сувязі захоўваюцца, хай яны ўжо, можа быць, перараслі у нешта іншае, то бок, але крыніцай ці тое, што запачаткавала, гэта былі вось менавіта агульныя музычныя цікаўнасці, паходы на канцэрты і гэтак далее. Мне падаецца, што такога, ну,
шмат не шмат, але напэўна так яно і існуе. Ну дарэчы, яшчэ адзін гурт ледзь не забыў. Я не ведаю, там як таксама не было, можа быць, арганізаванага фан-клуба, але такая пэўная тусоўка была вакол гурта з УНБ. Это такія шэрыя кардыналы беларускага року, як іх называлі, гурт з паходжаннем з Салігорску, які запісаў больш за 100 альбомаў. Такі даволі андэграўдны, але ў пэўным коле людзей стаў культавым закон сваіх сваёй цікавай музыкі, у першую чаргу цікавай лірыкі, бо... Паўтары ласка назву, каб я не вылетеў. UNB. UNB, да. Папросту заўсёды все казалі УНБ, вось, так і было. Дагэтуль існуе сайт гурта, мы вось з Дмітрыем Дольнікавым, вакалістам гурта, нават перыядычна спісваемся, адзін аднаго віншуем з народзінамі. Вось таксама цікава. Пры гэтым, былі розныя тусоўкі вось сярод прыхільнікаў, як бы нават не зусім звязаныя паміж сабой, але заўсёды вось людзі прыходзілі на канцэрты, бачыліся. І дагэтуль шмат хто слухае гурт і чакае, што, можа, яшчэ канцэрты будуць. Вось. Так што яшчэ адзін прыклад. Окей. Да, як то в тым НРСМ сайт яшчэ існуе, то есть, значит, ты плаціш за хостинг. За хостинг, домен, все працуе. Нават прыйшлось за Cloudflare схаваць, бо спробы... Хакерскіх атак. Так, там форум, а форумы яны заўсёды, як бы, гэта крыніца магчымасці зрабіць нейкія рассылкі, ці проста ўзламаць сервер, таму... Але сайт працуе, все хорошо. Добра, маё наступная гісторыя. Мы ўсё ж таки да гэтага вернемся бліжэй. Я хочу пытанне з фестывалямі. Ты вось узгадваў гэта басовішча. Я гутарыў у мяне былі адзін з папярэдніх размоваў з Паўлам Няхаевым. Не ведаю, ці слухаў ты, ці не слухаў, ці ведаеш, ось ён з'яўляецца, ён таксама такі, назовем, на мой погляд, музычны актывіст, і мы разважалі пра утопіі, якія ствараюцца творчасцю розных там, не ведаю, ці музыкаў, ці розных прастораў, ці фестываляў, так? Ось, і я бы хацеў трошки павярнуць у гэты бок зараз тэму, да, перад нашай матэрыяльнай тэмай, ці менеджерскай тэмай. Вось гэтыя фестывалі, за якімі ты назіраеш, ці наведваў шмат, да, ці зараз, можа быць, існуюць, на твой погляд, яны выражаюць нейкія вось гэтыя такія ідэальныя сусветы, вось, якія людзей прывабліваюць менавіта, ведаеш, не толькі там убачыць знаёмых, а вось гэтымі такімі утапічнымі катэгорыямі, да, атмасфера, пачуццё, не ведаю, бяспекі, пачуццё адносінаў з падобнымі людзьмі, да, вось гэта мы, да, якой нейк узнікае там падчас, вось, калі там все сустрэліся і слухаюць кагосьці, ці пра штосьці размаўляюць. Вось, ці назіраў ты падобнае, ці ты бачыш, што насамрэч вось гэта нейкая утопія, ці вынік такога нерэальнага свету адбываўся вось падчас гэтых канцэртаў, напрыклад, да, гуртоў, вось, а пасля знікаў, канешне же, да, хутка. Вось. Ці гэта ўсё ж такі, што ты думаеш, да, раскрой сваё вось бачанне фестывалі, музыкі і вось гэтыя ілюзорныя сусветы, ці светы, да, якія яны ствараюць у сваіх творчасці, да. У цяперашнім свеце фестывалі пераважна камерцыйная з'ява. Таму там, канешне, таксама можа стварацца пэўная супольнасць тых людзей, якія ў гэтым удзельнічаюць, бо далёка не ўсе там знаходзяцца ў арганізацыйнай гэтай камандзе толькі дзеля грошай. Шмат людзей, якім проста цікава, хтосьці нават валантэрыць. І гэта можна нават у пэўным сэнсе назваць гэтых людзей такой праектнай супольнасцю, бо ў іх аб'ядноўвае агульная, а часам нават такая пэўная
экстрэмальная мэта, бо заўсёды там недахоп часу, грошаў, рэсурсаў, нейкія з'явы надвор'я неспрыяльныя. І там ужо таксама пэўны фарміруецца такі высокі ўзровень даверу, уласная міфалогія, калі там людзі будуць потым распавядаць адзін аднаму, як яны ратавалі, я не ведаю, сцэну ад дажджу ці яшчэ што-небудзь. І гэта нават у межах камерцыйных вялікіх фестываляў такое можа быць. Але, канешне, ёсць фестывалі такія больш андэграўндныя, у якіх мэта не зарабіць грошы, а вось просто добра правесці час са сваімі аднадумцамі. У Беларусі быў такі фестываль, напрыклад, «Эха» пад горадняй праходзіў. Па сутнасці такой DIY-фестываль, здаецца, нават, я не памятаю, ці былі там квіткі, але там дакладна не было ніякай аховы, там ежа, якую такія намёты, людзі самі гатавалі ежу, гэта ўсё было недорага, адзін аднаму дапамагалі. Сцэна такая невялікая, даволі спартанская, пры гэтым па атмасферы гэта было, напэўна, адзін з найлепшых фестываляў. Ну, у Беларусі, напэўна, увогуле найлепшы фестываль, таму што, сапраўды, я вялікае задавальненне атрымліваў. Проста жывеш у намёце, у лесе, на нейкай, каля нейкай там піянерскага лагеру ці нешта такое. Вось. І ўсе вельмі такія адкрытыя, таму што, ну, прыехалі паслухаць музыку, дапамагчы адзін аднаму, хтосьці там ладзіў нейкія медытацыі, ёгай займаўся, хтосьці піва піў. Ну, то бок, такое расслабленая атмасфера, дзе вось сапраўды все адзін аднаму давяраюць. І вось там, напэўна, можна было сказаць, што ты адчуваеш сябе сапраўды ў бяспецы, таму што, ну, вось левых, як кажуць, людзей там не было. Бо, ну, цяпер, як бы, калі фестывалі вялікія, дзе дзесяткі, а часам сотні тысяч людзей, ну, канешне, гэта крыху іншая з'ява. Гэта вельмі добрая магчымасць адпачыць, паслухаць сваіх улюбёных музыкаў, сустрэцца з нейкімі людзьмі, можа быць, з новымі пазнаёміцца, але, ну, гэта крыху іншы від увогуле адпачынку, і, ну, мне здаецца, гэта якраз не зусім пра супольнасці. Хаця вось я нават некалькі гадоў запар ладзіў выезды на фестываль Сігіт у Будапешт, і ўжо з Беларусі пэўны момант ездзіла даволі шмат людзей. І я гэтым першапачаткова займаўся выключна на такіх альтруістычных пачатках, таму што мне было цікава паказаць людзям у Беларусі у той момант, дзе не было такіх фестываляў вялікіх з такімі буйнымі зоркамі, што глядзіце, якое класнае месца на востраве, пасярод Дунаю, там выступаюць сусветныя зоркі, як класна. І гэта, ну, па сутнасці таксама нейкі колькасць людзей аб'ядналася, якая ездзіла там кожны год, пакуль я там 3 гады запар гэтым займаўся. Таму нават у межах такіх камерцыйных мерапрыемстваў можна зрабіць нешта такое, што больш пра нейкія гарызантальныя сувязі і проста спробы зрабіць нешта сумеснае. Да, ну і там пра утопію, як бы пра ідэальнае грамадства, ну, у пэўным сэнсе некаторыя фестывалі, вось як той же «Эха», пра якое я ўзгадваў, гэта такая дэма-версія спробы зрабіць ідэальнае грамадства, дзе там, ну, гучна гучыць, але дзе кожны чымсьці займаецца, што ён можа, умее, дапамагае адзін аднаму, хтосьці музыка прыехаў, адыграў, хтосьці там сцэну мантуе, хтосьці іншага корміць, ну, такая пэўным сэнсе. Ну, якраз вось гэта пра больш панк-супольнасці, хардкор-супольнасці, дзе людзі вось такой больш, ну, можна сказаць, такой з левацкай павесткай, як цяпер кажуць, але вельмі такімі добрымі, простымі памкненнямі дапамагчы адзін аднаму, зрабіць все самастойна, DIY, без дапамогі, без дадатковых грошай нейкіх.
Ну, гэта феномен існее, да, ну, існуе, да, вось менавіта, каб гэты ў канцэнтраваных там дзень, два, тры, да, пабыць у такім ідэальным свеце, які адрозніваецца, канешне ж, ад рэальнасці. Так, і такое ёсць і дагэтуль у Еўропе, у Беларусі з гэтым, канешне, цяжэй. І вось гэта якраз такі можна вярнуцца да двіжа Каржа, бо яны сапраўды у пэўным сэнсе робяць нешта такое. Вось яны робяць сумесныя выезды, там, як я казаў, байдаркі, паходы, просто самі па сабе, просто людзі ў чаце аб'ядноўваюцца з мэтай, у тым ліку, папець песні, ягоныя песні перад там ля вогнішча, просто добра адпачыць, пазнаёміцца з новымі людзьмі. Ну, гэта якраз такая вельмі маладая тусоўка, ну, пераважна людзей да, не ведаю, 25-30 гадоў, хаця у самім двіжы там ёсць розныя людзі, нашмат больш старэйшыя. Я хацеў запытаць цябе пра вось гэты двіж, ці гэта не, ну, я не глядзеў тое відэо, пра якое ты казаў, да, ось я не ведаю таго доўгай размовы, але можаш нам лаканічна сказаць, да, ось мне дакладна, слухачам, можа быць, ці гэта тое, што з'явілася паралельна, таму што, напрыклад, вот мы калі стваралі гэты НРСМ, да, ось я не пытаў, не званіў НРМу дакладна, быў ось я напісаў нейкую гэту абвестку, да, і мы вось як бы сустрэліся, да, і пасля гэты працэс, ну, я там уже не шмат удзельнічаў, але я разумеў, што гэта пачалося, адбывалася незалежнасці ад якіхсьці там маркетынгавых, ведаеш, памкненняў НРМа ці прадзюсара там і гэтак далей. Вось у мяне пытанне, вось гэты двіж, наколькі ён аўтаномны і самавызначаны, да, вось у гэтай гісторыі, ці ўсё ж таки гэта больш, як ты кажаш, какой-то праект больш маркетинговы, прасоўванне там паралельна, кіраванне там кліентамі і гэтак далей. Ну вось на твой погляд, дзе там камерцыя, дзе там рэальны такой прям захапленне творчасцю і там такі, я б сказаў, сімбіёз, таму што першапачаткова мне падаецца, ўсё ж такі гэта ўсё стваралася з падачы самого Каржа і людзей вакол яго, то бок нейкім чынам спроба была такая аб'яднаць прыхільнікаў зверху якраз такі. Ну вось, да, я вось гэта хацеў пачуць, дзякуй. Не зусім характэрныя для супольнасцяў, але потым, калі, напэўна, там пачалі з'яўляцца першыя такія нейкія двіжы ў розных гарадах, потым яны пачалі, ну, як я разумею, я ніколі там глыбока не капаў, я не быў у гэтай сістэме, вось, але мне здаецца, што людзі проста пабачылі, што гэта не толькі, ну, як спосаб прома музыканта, але і магчымасць вось знайсці аднадумцаў, сустрэцца, і яны пачалі рабіць самастойна. Там ёсць, здаецца, мапа гэтых двіжаў па ўсяму свету, і там вельмі шмат гарадоў ва ўсім свеце, дзе людзі аб'ядноўваюцца ў гэтыя лякальныя двіжы. Таму тут цікавы прыклад, цікавы гэты сімбіёз, таму што, ну, так, спачатку гэта стваралася зверху, а потым падхапілі людзі якраз такі знізу і падтрымліваюць, ну, мне так падаецца. І, ну, пры гэтым, ну, для Каржа гэта, канешне, такая, в пэўным сэнсе, паства, гэта такія адданыя прыхільнікі. Ну, не хочется казаць, што там людзі сектанты, але ні ў якім разе, але вось яны вельмі моцна аб'яднаныя вакол яго. Ну, для яго гэта класна, для людзей, напэўна, таксама я не бачу чагосьці страшнага ў гэтым. Окей. Але, дарэчы, пра страшнае, да, я трохі там дадам. Памятаеш, вось у мінулым годзе быў гэты канцэрт, падаецца, там у навінах у Варшаве, да, ці дзе там у навінах выпаўзла, што пачаўся трохі там які махачы там пачаліся з паліцыяй, ці кім, ці нейкі, ну, такое хуліганства. Вось, ну, гэта як бы, ну, глядзі, да, тут пра прадукт, да. Вось гэта то аўтаномнае, да, тое, што не залежала ад Каржа, так? Ну так, ну, конечно, гэта все трошечку перабольшвалось медыа у Польшчы, потому что, ну, на агульным троху такім антымігранцкім
хайпе цяперашнім гэта якраз вельмі добра было пра гэта пісаць. Я быў там, я спецыяльна купіў квіток, я не з'яўляюсь вялікім прыхільнікам Макса Каржа, хоць в прынцыпе хто любіць такую музыку, слава Богу. Вось. Але мне было цікава якраз з антрапалагічнага пункту гледжання пабываць там, паглядзець, як гэта. І я не заўважыў увогуле ніякага негатыва. То бок я не быў сведкам таго моманту, калі нейкая частка людзей спрабавала выпрыгнуць з сектароў на танцпол. Там потым я бачыў гэтыя відэа, дзе сапраўды хтосьці і гэтых ахоўнікаў паваліў там на зямлю. То бок, на жаль, гэта мела месца, такая з'ява. Але збольшага, як заўсёды, калі ў нейкім месцы, не ведаю, там 70 000 чалавек, хтосьці пры гэтым ўжо добра выпіўшы, канешне, могуць быць такога роду інцыдэнты, і яны заўсёды адбываюцца, толькі часцей за ўсё пра іх ніхто так не піша, як у дадзеным выпадку. Агулам атмасфера была вельмі станоўчая, все былі на пазітыве, і як бы людзі прыехалі адпачыць, хтосьці, можа, перастараўся з адпачынкам, але так бывае. Таму, хаця я разумею, што нават сярод беларусаў ёсць розныя меркаванні і пра Каржа, і пра ягоных фанатаў. Кожны мае права на сваё меркаванне, і некаторую крытыку я таксама падтрымліваю. Я разумею, пра што людзі кажуць, і згодны, а з некаторымі пунктамі я не згодны. Окей. Цікава бачыш, тут такія, я зноў згадваю гэту нашу размову з Паўлам Нехаевым, гэта, дарэчы, выпуск, папярэдні выпуск 6, практычна сацыятэхнікі. Ён там закранаў, што музыка, мне насамрэч не важна імя, там, я не фанат дакладна гэтай музыкі, але музыка аддзяляў у сваіх месседжах аўдыторыі, што ёсць свет, які тут, падчас гэтага мерапрыемства, менавіта сцэна, гэты танцпол і все такое, і ёсць свет, які там, там злы свет, вядома, а тут добры, хорошы свет, Вось гэта супрацьпастаўленне будовы такой пэўнай сэнсе мяжы. У кожнай супольнасці ёсць мяжа, няма праблемы з гэтым, што будуецца мяжа, але цікава, як бачыш, у прынцыпе, сам музыка, гэта робіць, у сэнсе, што рэгулюе, дзеліць на добро-зло, і гэта у пэўным сэнсе, гэта таксама, калі мы кажам пра супольнасці, пра нейкія там гэтыя агульныя інтарэсы, то гэта выяўляецца, што тут у мяне под маім крылышкам, это я сваю інтэрпрэтацыю даю, канешне, што тут будзе пэўнае дасягненне нейкага ўзроўня утопіі, этого шчасця, такого калектыўнага, хаця бы на 3 гадзіны ці 2 гадзіны канцэрта. Я яшчэ хачу, у нас трохі пару хвілін засталося, і, канешне, я такую цаглінку такую цяжкую зараз задам пытанне, але, можа, тут тебе ўжо круцілася ў галаве. Што сёння беларуская гэта сцэна з пазіцыі фанатаў, музыкаў, гэта мы, я, напрыклад, як бежанец, жыву там не ў Беларусі, але я бачу, што узнікаюць, я просто бачу нейкія новыя гурты па-за Беларусю і ў Беларусі. Што гэта? Гэта две асобныя з'явы ў жыцці, ўсё ж таки яны неяк пераплятаюцца, і гэта такой просто складаны працэс, які вельмі складана заўважыць неўзброеным вокам. Трохі пракаментуй гэта з пазіцыі рухаў гэтых думак, ідэй людзей. Это сапраўды складаны працэс. З аднаго боку, трошачку разарванай сувязі, ўсё ж такі, таму што пераважная большасць гуртоў, якія знаходзяцца ў Беларусі, яны не могуць выступаць за мяжой, а тыя гурты, якія за мяжой, яны літаральна ўсе не могуць прыехаць у Беларусь і выступіць у Беларусі. Таму такі разрыў існуе. Пры гэтым часам ёсць некаторыя музыкі, якія удзельнічаюць, нават прыязджаюць з Беларусі, удзельнічаюць у канцэртах гуртоў, якія цяпер базуюцца
Так, прычым нават хтосьці можа і маскі выступаць, масцы, таму, каб лішні раз не свяціць твар. Такое таксама існуе. Пры гэтым, ну, пакуль я не бачу нейкага фатальнага разрыва, таму што, ну, людзі ў Беларусі слухаюць тых, хто з'ехаў, хто з'ехаў, слухаюць тое, што ў Беларусі. Мне насамрэч вельмі падабаецца тое, што адбываецца у беларускай музыцы ўнутры Беларусі, менавіта на такой андэграўнднай сцэне. Вельмі шмат цікавых гуртоў, шмат рэлізаў выпускаецца. Але, канешне, праблема ім, што даволі мала магчымасцяў сябе неяк паказаць шырокім масам, то бок і праблемы з дазволамі канцэртаў, з арганізацыяй канцэртаў, з пляцоўкамі. На жаль, з гэтым праблем сапраўды ўнутры краіны хапае. Хацелось бы, напэўна, што тут параіць? Першую чаргу старацца слухаць гэтую музыку, якая робіцца і ў Беларусі, і па-за межамі, каб заставалася нават на ўзроўні слухачоў хаця б сувязь і разуменне, што гэта ўсё адно беларуская музыка, хай, калі мы кажам пра гурты, якія з'ехалі, проста яна робіцца пакуль не ў Беларусі, можа быць, скажем, пакуль. Ну, а тыя, хто застаюцца ў Беларусі, яны, конечно, в пэўным сэнсе і самацэнзурай займаюцца, таму што шмат пра што нельга спяваць. Але гэта было і раней. Вось я там часам з сябрам спрачаюся на гэты конт. Ён кажа, так там жа ўсё парасло быллём, там выпаленая зямля, ўсё забаронена. У наш час таксама забараняліся канцэрты, той же НРМ, колькі было забаронена. Увесь час там і затрымлівалі людзей, і саджалі людзей у тым ліку. Пры гэтым, канешне, узровень рэпрэсій не такі быў, як цяпер, але ўсё адно увесь час ўсё развівалася ў не самых спрыяльных умовах, але развівалася. І ў пэўным сэнсе нават дапамагала нейкім крэатыве, таму што ўвесь час людзі былі такім напружаным стане, штосьці трэба было выдумляць, і гэта нават на творцу часам станоўча дзейнічае, таму што штосьці трэба шукаць нейкія шляхі новыя, як і ў пляне музычным, так і арганізацыйным і гэтак далей. Таму пакуль я не бачу чагосьці суперфатальнага, хапае нават розных і ананімных калабарацый, калі, вось як казаў, хтосьці ў масках выступае, хтосьці выпускае рэлізы пад нейкай назвай, якая не звязаная з гэтым чалавекам у Беларусі. Галоўнае падтрымліваць нейкую адзіную інфармацыйную прастору, спрабаваць гэта рабіць, хоць гэта не так проста. І, можа быць, усім шукаць нейкія агульныя сэнсы, нават ва ўмовах самацэнзуры, цэнзуры заўсёды можна прыдумаць, як гэта штосьці сказаць так, каб усім было зразумела, але няма было да чаго дакапацца. Альбо заўсёды ёсць нейкія нейтральныя тэмы, можна спяваць пра каханне, пра прыроду, і гэта добра, і хай такое таксама будзе. Так, ось як перад нашай размовай ты казаў, што нейкі нават ёсць поп лёгкі такі беларускамоўны поп, што мне наогул складана зразумець, што гэта, што такое ёсць яшчэ, і ўзнікае свежае. І ў Беларусі, як там Чабор ці Невіка, так і за межамі Беларусі. Вось гурт Ночы недавно выпусціў літаральна 2 тыдні таму новы альбом. Гэта цалкам беларускамоўная поп-музыка, прыемная, цікавая. Ёсць Наві бэнд, дарэчы, з моцнай фан-базай па ўсім свеце ўжо, які збірае тысячныя залі тут у Варшаве. Ёсць свае фан-клубы? Я не ведаю, ці гэта арганізавана нейкім чынам, але, напрыклад, напэўна, па-за мінулым годзе людзі рыхтавалі масава. Я не быў той раз на канцэрце, але падчас нейкай песні яны
ці нейкія сардэчкі все дасталі, ці нешта такое. То бок людзі ну, рыхтаваліся. Я нават не ведаю, вось, як яны камунікавалі паміж сабой. Цікава, не падрыхтаваўся да гэтага, не даведаўся, але ну, бачыш, такое таксама ёсць. То бок спрабуюць людзі аб'ядноўвацца вакол музыкаў і цяпер. Окей. Добра, у меня, конечно же, ёсць яшчэ пытанне, але ўжо час, мой стандартны час, гадзіна мінуў. Я хочу ўсё ж таки под конец, да, скажи, что я, может быть, не запытаў, ці мы свернули з тэмы, якую ты, может быть, хотел раскрыть, да, я так хоп, там пайшоў у іншы бок. Вось, что ты хочаш яшчэ дадаць? Вось, дадай, гэта той момент. Ну, не ведаю, асноўна мы абмеркавалі, просто в прынцыпе ўплыў музыкі, ён вельмі цікавы, бо ну, вось, калі там абмяркоўвалі тэмы пра то, як ці можа музыка фармаваць пэўную ідэнтычнасць, і ну, мне здаецца, сапраўды музыка можа уплываць на людзей, уплываць на супольнасці, не просто так. Беларусь показала, што забароны музыкаў яны не просто так рабіліся, і цяпер гэта адбываецца, таму што музыка заўсёды такі моцны маркер пэўнай ідэнтычнасці, асабліва ў падлеткавым, юнацкім узросце, як было ў нас, калі стваралі НРСМ. І пэўным сэнсе яна працуе як такі, як апазнавальная сістэма свой-чужы. Ну, ты заўсёды можаш зразумець по таму, што чалавек слухае, наколькі вы в прынцыпе можаце знайсці нейкія агульныя кропкі для таго, каб нешта нават пасябраваць, таму што музыка сапраўды такі моцны фактар, і яна ў тым ліку можа трансляваць і пэўныя палітычныя погляды, асаблівасці ну, сацыяльнага нейкага статуса, нават ствараць сваю нейкую мову, бо ну, вось, прыводзіў прыклад гурт ДНБ, песні, якія у іх настолькі каларытныя нейкія вобразы і фразы, якія там, шмат для каго. Вось мы дома з жонкай перыядычна размаўляем фразамі з песень з УНБ, таму што яны сталі такімі сапраўды моцнымі нейкімі вобразамі, які мы адзін з адным разумеем, і можам просто неяк абмяняцца літаральна адной фразай з песні і зразумець, пра што гаворка. Такія мемы такія, да, пашлі ўжо, да? І жывуць сваім жыццём, і можна іх браць. Музыка — гэта такая эмацыйная памяць, якая дапамагае звязваць людзей, дапамагае замацоўваць пэўныя каштоўнасці, ператвараць нейкія абстрактныя ідэі у асабісты досвед. Так што і шмат прыкладаў у гісторыі, як музыка ўплывала. Вось пра панк-музыку я ўжо неаднойчы казаў, але гэта сапраўды такая стала не проста музыкай, па сутнасці новай эстэтыкай, спачатку ў Брытаніі, потым у іншых краінах. Праз музыку людзі казалі, што яны не хочуць быць часткай сістэмы, і дагэтуль гэта застаецца. Так было з хіп-хопам у ЗША і потым у іншых краінах. Так было нават з рок-музыкай у Савецкім Саюзе, хоць яна, конечно, свае асаблівасці мае. Ну і ў Беларусі таксама асабліва тая нацыянальна арыентаваная частка музыкі, ну, яна шмат у чым паўплывала. Я таксама пачаў размаўляць па-беларуску, дзякуючы НРМ, дзякуючы Лявону Вольскаму. Так што гэта, безумоўна, моцны фактар, і для некаторых небяспечны, як яны кажуць. Так што музыка руліць. Дарэчы, ведаеш, я хацеў запрасіць Лявона Вольскага таксама на сваю такую гаварылку. Канешне, яна может быть не такая папулярная, пакуль ён маўчыць і нічога не адпавядае ўжо больш за палову гады, але я спадзяюся, што паглядзіць і зверне ўвагу.
Ось. Окей, да, мне там цікавило, ведаеш, якийсь кейс такого калектыва, да, які перажываў там ups and downs, да, і вось гэтыя сінусоіда мяне цікавіла, каб пра яе распавесці, таму што з пазіцыі вось гэтага дынамікі, да, супольнасці, калектыву, творчага калектыва, як ты называеш, вось ці творчай каманды, да. Вось, ну, усё, мяне тады ўсё на сёння, вось. Я, можа, ну, дзякуй вялікі табе за час, першае, другое, вельмі цікавы тэмат. Я нават вот напісаў, дзе яшчэ магу развіць сябе ў гэтым кірунку, і, ну, убачымся ў рэале, можа быць. Убачымся. Не так далёка жа. Дзякуй за запрашэнне, было цікава. Усё, да, пакуль. Всім да пабачэння. Так, ну як вам? Цікава было? Так, я хочу нагадаць, што мы будзем працягваць гісторыю з уключэннямі. Так, наступныя уключэнні будуць праз выходныя ў суботу з Александрай Гушчай, як я і казаў, гэта Палессе, мікратапаніміка і наогул як бы дынаміка з супольнасці ўнутры, у тым ліку канфлікты, да, будзе. Ну і трэця тэма будзе 13 чэрвеня. Таксама ўключайцеся, сашыцеся, падпісвайце на мой канал. Яна будзе з Петром Маркелам пра супольнасці, аўтаномнасць супольнасцяў, наогул, што гэта такое сучасным лічбавым і творчым свеце. Вось. І астатняе, усё ж такі нагадаю, гэта моя кніга пра супольнасці, пісалася доўга упорна, але, магчыма, вы зможаце знайсці там шмат цікавага, трошкі з таго, пра што мы сёння размаўлялі, але збольшага гэта будзе тут 600 сторонок с малюнкамі і ілюстрацыямі. Пра тых, хто цікавіцца супольнасцямі, хто хоча ствараць, будаваць, вырошчваць сваю супольнасць, чытайце, набывайце на Buy.me.Coffee. У апісанні гэтага відэа, ці вось на гэтым сайце, у апісанні гэтага відэа вы таксама зможаце знайсці гэта ўсё. Да, і, канешне, пішыце, як вам гэты наш выпуск сённяшні. Я буду вельмі ўдзячны за любы фідбэк, бо ён мяне матывуе. Гэта моя, дарэчы, непасрэдная ініцыятыва з гэтым практычнай сацыятэхнікай, таму кожны камент, нейкая падтрымка мяне матывуе рабіць яшчэ штосьці ў будучым на тэму супольнасцяў. Всё, дзякуй вялікі і убачымся